У эфіры «Нехта плюс» субота 12 ліпеня на календары, і мы запрашаем вас на навіны Беларусі ў нацыянальным аздабленні, пра што сёння распавядзем. У каго зазваніў тэлефон? У Беларусь вярнулася тэлефоннае права на ўзроўні кіраўніка дзяржавы. Выходны ў Магілёве адменены. Прокуратура падтрымала дзяржабвінавачванне. Але каго? Мы на ферме одного из сельскохозяйственных предприятий. Добрый день, Александр Григорьевич. Меня зовут Петюль Дарья. Я студентка 4-го курса факультета инжиниринга и технологий связи Белорусской государственной академии связи. Мы все не понаслышке знаем, что вы не используете мобильный телефон, не пользуетесь им, однако это стало незаменимой частью жизни молодежи. Я на самом деле пользуюсь мобильным телефоном закрытой связи. А где мой этот телефон? Дай мой телефон. Спасибо, спасибо. Вот мне это закрытая связь. Я объясню. Вот я сейчас набрал пресс-секретаря. Тут попросили всех. Ну, девушке показать. дай девушке телефон, мы поговорим с ней. Ой, сейчас я покажу. Дай ей поговорить с ней. Я сейчас ей нажму, потому что здесь надо вот кнопочку нажать. Смотрите, президент. Какой у вас поговорите с Александром Григорьевичем. Ну что, не слышишь меня? Слышь. Здравствуйте, мы с тобой уже поздоровались. Тут и там вас слышу. Ну, спасибо. В чем особенность этого телефона? Это специальная связь. Наша связь, только белорусская. Этот телефон шифрует голос, поэтому он несколько такой получился, вот пошукал. Массивный несколько. Мы делаем сейчас его, чтобы он был такой, вот как ваши эти айфоны и так далее. Вот я могу этим... И то у адъютанта находится мой телефон, я его с собой не ношу. Если на меня кто-то вышел, он мне принес телефон, я переговорил и отдал. Якім чынам праходзяць тэлефонныя даклады Лукашэнку? Ці ён ляжыць і слухае на канапе, ці прыходзіць у свой кабінет дзеля гэтай справы, альбо і размовы насамрэч аніякай няма. Так, перадалі адказніку пытанне, ён перадаў сваю справаздачу. Прэс-служба Лукашэнкі, здаецца, асвятляе кожны касалапы крок самаабранага, але таго, як ён прымае даклады па тэлефоне, нам яшчэ не паказвалі. І калі першы такі выпадак у 2020 годзе быў апраўданы, міністр аховы здароўя Каралік нешта дакладваў Лукашэнку па тэлефоне ў час пандеміі коронавірусу, то новыя шушуканні праз дрот патлумачыць цяжка. Прынамсі, сатрап не прыняў асабіста міністра па надзвычайных сітуацыях Вадзіма Сіняўскага ў такі складаны час і кіраўніка справамі Юрыя Назарова, а даваў ему указанні праз дынамік у слухаўцы. Глава государства, заслушав все доклады обстоятельно по всем пострадавшим регионам, особое внимание мое обратил на следующих направлениях. В первую очередь, вместе с взаимодействующими структурами Министерства энергетики, ЖКХ, другими заинтересованными ведомствами решить оперативно вопросы, связанные с жизнедеятельностью населения. Да рэчы, Вадзім Сіняўскі, улічваючы палітыку дзяржавы, што трэба цяжэй працаваць, і тады можна адносна нябедна жыць, пацешыў жыхароў Магілёўшчыны, наткніўшы іх на ратную працу ў суботу. Решением губернатора в Могилеве объявлен субботник. Население откликнулось, и оперативно весь город выйдет на дополнительные мероприятия по уборке территории. Мяркуючы з усяго, магілёўцы не наракаюць, што ў іх забралі выходны, і разумеюць, што не хапае супрацоўнікаў адпаведных службаў, каб разгрэсці слупы дрэваў і галіны, ветліва падкінутыя серыйнай стыхіяй, панаванай по всей территории Беларуси. Белорусы понимают, что в разгуле стихии и в том, что осталось после нее, никто не виноват. А руководство города и области, специальные службы делают все возможное, чтобы быстрее ликвидировать последствия той страшной ночи. Присоединяются многие, например, Александр Лукьянов, глава БРСМ. Находясь в Витебске на Славянском базаре, Александр Сергеевич не смог не сорваться в родной Могилев в сложный для города период. Сегодня вы видите очень много волонтеров, в том числе Белорусский республиканский союз молодежи, депутаты, сенаторский корпус тоже вышел для того, чтобы помочь и местным властям, и просто гражданам. Здесь вот мы, допустим, по поручению Анатолия Михайловича Исаченко, губернатора Могилевской области, представители всех структурных подразделений сегодня тоже присоединились к этому субботнику и своими силами убираем парк. Филиал БелАЗ в городе Могилеве также вышел на устранение последствий урагана. Вышло у нас более 80 человек.
В данный момент мы находимся на территории детского садика номер 73 в районе нашего завода. Устраняем поваленные деревья, выносим ветки, наводим порядок на территории. Такое произошло впервые в нашем городе. Таких ураганов не было, поэтому мы все собрались и вышли на помощь. И в данный момент вообще в детском садике, где маленькие детки, наше будущее, мы обязаны убрать это все и навести порядок на территории нашего города. На суботніку ў Магілёве не быў заўважаны ні сам Лукашенко, ні ягоныя водпрыскі. Лукашенко, які, уласна, і прывёз ураган сваімі двума нядаўнімі візітамі ў рэгіён. У яго былі больш важныя справы, праўда, бесперспектыўненькія. Самым прызначаны ў сваіх пенатах сустракаўся з такім жа нелегітымным, але вельмі ўпартым іншым кіраўніком і цяпер былым да 2020 года прэзідэнтам Малдовы. Ён усяго толькі старшыня партыі сацыялістаў Рэспублікі Малдова. Зразумець ягоную пазіцыю вельмі цяжка, бо яна не надта адназначная, як у самога Лукашэнкі. Часам у галаве каша. Спадар Дадон выступае і за захаванне добрасуседскіх стасункаў з еўразвязам, і за ўзнаўленне стратэгічнага партнёрства з Расіяй, і прызнае непрызнанае афіцыйна Прыднестроўе, але галоўнае, што застаючыся да мозгу касцей прарасійскім, знаходзіцца ў жорсткіх контрах з цяперашнім прэзідэнтам Малдовы Майяй Санду. Вось такі рэтраград, дарма, што ўсяго толькі 50-гадовы. Самое тое, каб быць з Лукашенком на одной нозе. К сожалению, так сложилось, что мне очень сложно побывать в Молдове в силу той политики, которую там вы проводите сейчас. Не мы, они. Понятно. Очень рад снова с вами встретиться. Я хочу сразу вас заверить, что молдавские граждане, не власть нынешняя, а молдавские граждане в большинстве своем считают белорусы своими братьями. И даже по всем опросам Александра Григорьевича Лукашенко в первых строчках по поддержке лидеров других стран внутри Республики Молдова. Сожалеем, что последние 3-4 года повестка практически отсутствует между нашими странами. Это отразилось и на нашей торговле. Конечно, здесь и логистика с Украины. Мы первая страна в мире, которая получили статус наблюдателя ЕС, и, к сожалению, нынешние власти это не используют. Сегодня в Минске я подписал соглашение межпартийное с партией «Белая Русь». Я как руководитель партии «Социалист» это ведущая политическая сила нашей страны. Поэтому и в политическом плане мы начали сотрудничать для того, чтобы налаживать уже хорошие политические связи. Яшчэ на палітычную тэму. У час свайго візіту ў Паўночную Карэю міністр замежных справаў Расіі Сергей Лаўроў падсунуў ці падставіў ці падцягнуў Беларусь пад іх расійскія цёмныя стасункі з дыктатарскім рэжымам КНДР. Нефармальныя абставіны на яхце, што падплыла да новага курорту для расійскіх турыстаў у горадзе Вонсан. Лаўроў пацвердзіў падтрымку Беларусі ў ейнай ініцыятыве запрасіць дэлегацыю Паўночнай Карэі да ўдзелу ў трэцяй канферэнцыі па бяспецы еўразійскай архітэктуры. Яна упадзе на галаву беларусаў 28 і 29 кастрычніка гэтага года. Карэйцы, праўда, яшчэ не адказалі, але паводле меркавання расійскага падарожніка гэта было б добрай падставай унесці свой уклад у гэтыя дыскусіі для карэйскага боку. Если кто-то кое-где у нас порой честно жить не хочет. Так, менавіта серыяльны гід з кінадэтектыву «Следствие ведуць знатакі», які пратрымаўся на савецкім, а затым расійскім тэлеэкране больш за 30 гадоў, акурат пасуе пад наступную інфармацыю. Справа ў тым, што пракуратура Бераставіцкага раёну Берасцейскай вобласці падтрымала дзяржабвінавачванне па раней узбуджанай крымінальнай справе ў адносінах да намесніка дырэктара па вытворчасці, галоўнага заатэхніка, намесніка брыгадзіра вытворчай брыгады і 2 ветэрынарных урачоў, аднаго з сельскагаспадарчых прадпрыемстваў раёна, якія ўтаілі падзеж 22 галоў буйной рагатай жывёліны. Паведамляецца і пра тое, што за тэхніку, напрыклад, далі 1 год пазбаўлення волі аднаму ветэрынару, 10 месяцаў іншаму, 8 месяцаў, і пра тое, што да абвінавачаных ужыта адтэрміноўка выканання прысуду на 1 год. А ў адносінах да намесніка брыгадзіра вытворчай брыгады ў сувязі з амністыяй вынесена пастанова аб закрыцці крымінальнай справы. Толькі вось хто абвінавачаныя, з якой гаспадаркі? Ні слова. Што гэта за дзяржаўная тайна такая, калі людзі, якія дапусцілі падзеж
І, мяркуючы з усяго, прызналі гэта, мусяць як прадстаўнікі спецслужбаў заставацца невядомымі. І ніякіх пакаяльных відэа, як з гэтак званымі экстрэмістамі, ніякіх прапясочванняў у прэсе, штосьці не так у гэтай дзяржаве. І будзе яшчэ горш, калі выпадкі падзяжу будуць утойвацца тады, калі іх выгодней утаіць, чым апублічыць. Бо ў апошнім выпадку дакладна сядзеш. Дык на што накладаць на сябе сумную вядомасць? Можна ж выправіцца. Як паведамляе Флагшток, на пляцоўцы Белюрзабеспячэння з'явіўся шэраг аўкцыёнаў па продажы арыштаванай за даўгі перад дзяржавою тэхнікі прадпрыемства Мазырскае мантажнае ўпраўленне «Нафтазавод Марш». На аўкцыён выстаўленыя спецыялізаваныя грузавікі, трубаўкладчыкі і паўпрыцэпы. Напрыклад, чатырохколавы МАЗ-543 1970 года выпуску. Такія машыны перавозяць стратэгічныя ракетныя комплексы. Пачатковы кошт 22 240 беларускіх рублёў. Гэта больш за 6 тысяч і яшчэ $700 США. Некаторыя таргі прайшлі і яны не адбыліся па факце, бо не знайшлося пакупнікоў. Бязладдзе на прадпрыемстве распачалося гады 3 таму, калі, як кажуць самыя супрацоўнікі, заробкі сталі даваць нерэгулярна, грошы на водпуск толькі пасля вяртання з яго, да і талоны за шкоднасць вытворчасці перасталі прапаноўваць. Таму такі канец управлення, які, мяркуючы з усяго не за гарамі, самалагічны. І апошняе. Сёння Лукашенко пасля сустрэчы з Ігорам Дадонам падпісаў указ аб прыёме ў беларускае грамадзянства. Новымі грамадзянамі сталі асобы, якія раней прыбывалі з 16 дзяржаваў свету: Украіны, Расіі, Малдовы, Казахстана, Арменіі, Латвіі, Егіпта, Ірана, Лівана, Сірыі і іншых. Ці ўсе яны пастаянна жылі ў Беларусі не менш за 7 гадоў, ведаюць адну з дзяржаўных моваў і маюць трывалыя і законныя крыніцы сродкаў да існавання, як таго патрабуе заканадаўства для прыняцця ў грамадзянства, не ўдакладняецца. Адначасова прынята рашэнне аб адхіленні заяваў аб прыёме ў грамадзянства шэрагу асобаў, якія раней неаднаразова парушалі законы Беларусі. Ці сапраўды ёсць такія? Як вы думаеце, хто гэта можа быць? Напішыце, калі ласка, нам і разам абмяркуем у каментарыях. А на дадзены час у мяне ўсё. Новая інфармацыя ў нядзелю 13-го ад Дмітра Лупача. Да пабачэння.